Вы на канале Порядок. «Свобода премиум», тут Алексей Знаткевич и наш гость сегодня IT-предпринимальник Ярослав Лихачевский. Днями з'явилася аплікація «Новая Беларусь», и Ярослав один из ее стваральников. Ярослав, великий дякую за то, что вы нашли час долучиться и погутарить. Дякую, что запросили. Скажите, калі ласка, что уже можно робить про вашу аплікацію, и, магчыма, что вы збираетесь додать до аплікації в ближайший час? Гэта вельмі добрае пытанне і вельмі будзе складана коротко пераказаць, што ўжо можна рабіць. Вось, дарэчы, як правільна казаць, аплікацыя ці прыкладанне ці праграма? Бо столькі спораў было ў Твітары на гэты конт. Ну, мы ўжываем альбо аплікацыя, альбо праграма. Мабільная праграма, альбо аплікацыя. Давайце я буду называць гэта платформай. Мне так зручней. Мы ствараем платформу «Новай Беларусі», лічбавую платформу, і мы выпусцілі яшчэ нават не першую, а бета-версію гэтай платформы. І як мы кажам з Пашам звычайна, наша мэта прайсціся па трох таких фундаментальных слоях жыцця беларускага грамадства. Гэта сацыякультурны слой, гэта эканамічны слой і гэта палітычны слой. Вось у нашай бета-версіі мы закранулі сацыякультурны і эканамічны слой. Палітычнага яшчэ няма, але што тычыцца сацыякультурнага і эканамічнага слоя, то там ужо ёсць. То бок гэта ўсё, што тычыцца, не ўсё, гэта шмат што тычыцца беларускай культуры, сучаснай беларускай культуры, музыкі, кіно, беларускіх кніг, сустрэч беларусаў адно з адным, беларускай адукацыі. Гэта можна знайсці на платформе. А таксама можна знайсці эканамічныя сервісы, што тычыцца здароўя, юрыдычнай дапамогі, беларускіх бізнесаў у асноўных, пакуль што дробных, сярэдніх беларускіх бізнесаў, беларускіх медыя. Гэта таксама ўжо прадстаўлена на платформе. Новая Беларусь анансавалася як нешта, што зможа прыдасца і людзям унутры Беларусі, і беларусам замежжа. Але наколькі беларусам унутры Беларусі бяспечна альбо карыстацца гэтай платформай, альбо рэгістравацца там? Я б, напэўна, не казаў, што яна будзе карысна і беларусам, ну, беларусам Беларусі і беларусам замежжа. Я б лепш сказаў, што яна будзе карысна беларусам у незалежнасці ад таго, дзе яны знаходзяцца, бо наша мэта сцерці мяжу паміж беларусамі, дзе б яны не знаходзіліся і якімі б гэтыя беларусы не былі. Але ж калі мы кажам пра тую частку беларусаў, якая сёння знаходзіцца ўнутры краіны, напэўна, будзе справядліва казаць, што шмат якіх актыўнасцяў ўнутры краіны не з'яўляюцца бяспечнымі на сёння. І калі гэтыя актыўнасці тым больш датычацца свабоды, самавызначэння ці ўсяго, што не падкантрольна на сёння рэжыму, гэта падвышае небяспеку. Таму мы будзем адкрыта казаць пра тое, што выкарыстанне платформы, не надаючы належнай увагі бяспецы, яно можа несці пэўныя рызыкі. Мы разумеем, што ёсць вялікая рызыка таго, што рана ці позна платформа будзе вызнана экстрэмісцкай, і мы ўсе ведаем, як гэта адбываецца з тэлеграм-каналамі, з медыя, у тым ліку з Радыё Свабодай, наколькі я разумею. Таму трэба ўсведамляць, што карыстанне платформы ўнутры Беларусі можа несці нейкія рызыкі. І гэта ўсведамляем таксама і мы, і для нас бяспека беларусаў гэта першы прыярытэт. Таму з пункту гледжання тэхналогіі мы выкарыстоўваем найлепшыя практыкі, найлепшыя рашэнні, якія сёння тэхналагічна існуюць у свеце, каб забяспечыць бяспеку карыстальнікаў ўнутры Беларусі. Але вельмі шмат будзе залежыць таксама ад карыстальнікаў, і дзеля таго, каб забяспечыць бяспеку з гэтага боку, мы будзем ствараць
адукацыйныя матэрыялы, мы будзем іх распаўсюджваць і мы будзем вучыць беларусаў, як бяспечна карыстацца онлайн і інтэрнэт-сэрвісамі. Вы уже сам сказали про то, что теоретично эту платформу могут признать экстремистской, тогда, вядома ж, сама по себе наявность аппликации будет, так бы мовить, злочинством внутри Беларуси, и это будет небеспечно. Але калі нават уявить ситуацию, что этого не отбудется, во всех теперь на слыху скандал вокруг проекту, вокруг телеграм-каналу «Черная книга Беларуси», як шмат информации вы будете отримовывать про карыстальнікаў гэтай платформы, наколькі іх можна будзе ідэнтыфікаваць людзьмі ўнутры каманды, то бок, калі тэарэтычна там у каманду трапіць нейкі агент, ці паставіць гэта пад рызыку тых людзей, якія карыстаюцца платформай ўнутры Беларусі? Ох, так, на жаль, кейс з чорнай кнігай Беларусі нас шмат чым вучыць, і гэты урок трэба вывучыць і вынесці для сябе. На шчасце, мы добра разумеем, што калі ёсць магчымасць таго, што нешта можа зламацца ці нешта можна ўзламаць, адпаведна, рана ці позна гэта можа адбыцца. Таму мы ад пачатку канструявалі платформу такім чынам, каб у нас не было ніякай цэнтралізаванай базы дадзеных. Гэта значыцца, што некія хакеры, ніякі ОАЦ і ніхто не можа зламаць гэтую базу дадзеных і паглядзець, хто ў ёй знаходзіцца. Праз тое, што такой базы не існуе, яе немагчыма зламаць ні звонку, ні ніхто з сябраў каманды не можа ў гэтую базу зайсці і паглядзець, хто там знаходзіцца. На дадзены момант мы ўвогуле не збіраем ніякай сэнсітыўнай прыватнай інфармацыі, то бок цяпер немагчыма вызначыць, хто з'яўляецца карыстальнікам платформы. Мы збіраем нейкія метададзеныя, якія могуць нам падказваць рэгіёны, у якім чалавек знаходзіцца, ці якімі сервісамі ён карыстаецца. Але мы не ведаем, што гэта за чалавек, дзе ён, як яго знайсці, як на яго выйсці, гэтак далей. Але унікальны IP-адрас вы атрымоўваеце нейкі? З якога чалавек карыстаецца аплікацыяй ці не? Не, мы не атрымоўваем унікальнага IP-адрасу, і мы яго не захоўваем, таму гэта таксама. Унікальны IP-адрас заўжды ёсць рызыка таго, што ён можа быць адсочаны ўнутры краіны ААЦам праз лакальныя серверы, але ж гэта нашмат складаней зрабіць з мабільнымі прыкладаннямі у адрозненні ад звычайных веб-сервісаў. І мы працуем над тым, каб людзі максімальна выкарыстоўвалі, калі гэта не мабільны прыкладанні, калі гэта веб-сервісы, каб яны выкарыстоўвалі проксі і VPN-ы, і каб яны хавалі свае лічбавыя сляды. Давайте пагутарым уже про саму аплікацыю. Вось я паставіў яе сабе на телефон, у мяне стаіць Android. Я паглядзеў, пакуль, дарэчы, успытаўся ў калегі, у яго знаёмая паставіла таксама аплікацыю і хацела зарэгістравацца як бізнес, вось чакае некалькі дзён, пакуль не зарэгістравалася. У празе пакуль нічога няма, але ёсць анонс падзеяў. Але я пабачыў, што ёсць мапа бізнесу па ўсёй, так скажам, усходняй Еўропе збольшага. Але, ну, відавочна, што ў Беларусі гэтых адрасаў няма. Як, в прынцыпе, чалавек можа зарэгістравацца, беларус, які мае свой уласны бізнес, хоча там даваць зніжкі іншым беларусам, як ён можа зарэгістравацца праз вашу аплікацыю? Так, сапраўды, у нас ёсць мапа беларускіх бізнесаў, і насамрэч гэта сервіс, які называецца Баймапка. Ён існуе асобна, і можна карыстацца не толькі праз платформу, але ён інтэграваны на платформу, і калі зайсці ў прыкладанне і адкрыць закладку з мапай, то там, калі націснуць на іконку Баймапка, адкрыецца старонка, дзе ёсць кнопка «Прапанаваць свой бізнес».
Там есть форма заявки, якую можна покинути. Модератори баймапки розглядають цю заявку, перевіряють бізнес і додають його на мапу. І таким чином у нас з'являється... Яким чином може бути перевірка? Ось мені цікаво, як можна перевірити, чи належить це справді цей бізнес там білорусам, і що це за білоруси? Щиро кажучи, я не можу розповісти подробиці, тому що я не ведаю, як цей процес відбувається. З того, що я ведаю, ми супрацовнічаємо над інтеграцією і верифікацією бізнесу з АББЕЙ, це асоціація білоруських бізнесів за межою, у яких є процес верифікації бізнесу, він надладжений. АББА працює на сьогоднішній день у основному у Польщі і країнах Балтії, і у них є такий процес, він надладжений, і вони будуть допомагати цю працю робити. Тут я мушу зробити вельми важливу заувагу. Я навмисно кажу, що Баймапка – це сервіс, який працює не тільки на платформі «Новий Білорусі», я кажу про те, що партнери АБА. Гетом я хочу підкреслити, що «Новий Білорусь» – це менавіта платформа. У нас нема жадання і нема мети робити усе власноруч. Ми не хочемо створити команди для верифікації бізнесу, для менеджменту культурних івентів і так далі. Ми хочемо інтегрувати різні білоруські ініціативи, які роблять вельми шмат чого корисного. І ми хочемо дати усім агульну пляцовку, де усі можуть одно з одним ефективно взаємодіяти. Таким чином, нема ось цього бутелічного горлышка, коли одна ініціатива, одна організація спробує усе зробити, але ёсць взаємодіяння і супраця шматліких білорусів, шматліких білоруських ініціатив, які усі разом, такі усі агульна білоруської толакой, можуть робити великі корисні речі. Я ось це ще там побачив цей сервіс електронного здоров'я, да? І так само я так розумію, що коли говорка йде про цей сервіс, там є деякі люди внутрі Білорусі. Чи я помиляюся? Коли ми кажемо про сервіс «Е-здоров'я», нашу телемедицинську платформу, хто так само є нашими партнерами, там є натурально доктори і натурально пацієнти. І натурально доктори є внутрі країни, і є ті, хто вже з'їхав. І пацієнти є ті, хто внутрі Білорусі, і ті, хто з'їхав. І більшість пацієнтів на сьогодні, я не пам'ятаю докладних річ, але мені вдається, нічого кшталту, 80-90% пацієнтів знаходяться внутрі Білорусі. Особливо це тепер популярно у невеликих городах, де складано знайти кваліфікованого доктора, чи до його їхати вельми далеко у ближайший обласний центр. І ось там це користається великою популярністю, тому що люди можуть нашмат простіше знайти кваліфіковану медицинську допомогу. Коли вернуться до бізнесу, пораїли б ви ніякому бізнесу внутрі Білорусі, коли вони зацікавлені, звернуться до вас і поспробувати інтегруватися так само в платформу, чи це занадто велика ризика? Я би пораїв, і я би протягнув шукати, яким чином можна цю ризику знизити. Справа у тим, що не глядячи на те, що ми розуміємо помір ризики, ми так само розуміємо, що коли білоруські бізнеси, білоруські споживці не будуть комунікувати одно з одним і користатися послугами одне одного, у нас не буде ніякого росту, ніяких перспектив, і нам треба навіть у теперішніх умовах знайти шлях, при яким білоруські бізнеси, у першу чергу малі бізнеси, зможуть безпечно працювати з білоруськими споживцями. Простіше за все, це робити сервісним бізнесом, які можуть надавати свої послуги онлайн. Репетитори,
Усё, што тычыцца нашай любімай айцішачкі, капірайтары, дызайнеры, усе, хто могуць працаваць онлайн і прадаваць свае паслугі праз інтэрнэт, вось гэта ідэальная пляцоўка на сёння. У будучым мы будзем шукаць шляхі, як дробныя офлайнавыя бізнесы змогуць у гэтым удзельнічаць. Гэта могуць быць кавярні, цырульні, СТО, якія загодна вы можаце сабе прыдумаць дробныя бізнесы. Мы будзем шукаць шляхі, як іх уключыць, і як іх падтрымаць, і як накіраваць да іх спажыўца, і як дапамагчы ім расці і зрабіць гэта бяспечна. Хаця мы заўжды памятаем, што пакуль сітуацыя ўнутры Беларусі застаецца такой, якая яна ёсць, там рызыка будзе падвышана. А у вас ёсць ужо прыклады нейкіх бізнесаў ўнутры Беларусі, якія ёсць на платформе, інтэграваную платформу? Я б, напэўна, казаў хутчэй пра ўзровень самазанятых ці індывідуальных прадпрымальнікаў, то бок сёння ёсць прыклады вось рэпетытараў, настаўнікаў ангельскай мовы ці настаўнікаў матэматыкі, настаўнікаў гісторыі і тых жа самых дактароў, якія, знаходзячыся ўнутры Беларусі, могуць надаваць свае паслугі. Акрамя гэтага, я хачу звярнуць увагу на сервіс «Паслуга», які ёсць на нашай платформе. Гэта таксама нашы партнёры. Сервіс «Паслуга» дазваляе... Гэта такая сабе біржа паслуг, натуральна. Яна дазваляе размяшчаць свае аб'явы і знаходзіць замовы на свае паслугі. Ён, гэты сервіс, канцэнтрую сваю ўвагу перш за ўсё на тым, каб беларусы ўнутры краіны маглі прадаваць свае паслугі тым беларусам, якія з'ехалі, ці тым беларусам, якія даўно жывуць у дыаспорах. І такім чынам падтрымліваць беларусы ўнутры краіны і рабіць іх больш незалежнымі ад існуючай беларускай улады у эканамічным і ў фінансавым плане. У одном из ваших ранейших интервью я прочитал такую фразу, что вы ставите такой дальней метой фактично створение такой альтернативной личбовой державы. Может быть, я неправильно там это заразумел. Вот на вашу думку, про электронные платформы, какие функции державы можно забрать себе? Хотелось бы, каб напрыканцы гэтая дзяржава была не паралельная і не лічбавая, каб гэта была паўнавартасная беларуская дзяржава, таксама з беларускай тэрыторыяй, але з лічбавымі элементамі кіравання, то бок з элементамі сучаснай лічбавай дзяржавы, якія спрашчаюць бюракратыю, якія спрашчаюць камунікацыю паміж грамадзянамі і дзяржаўнымі службамі. На сёння, калі мы жывем у эпоху пераходу ад індустрыяльнай эканомікі ў постіндустрыяльную эканоміку, вельмі шмат чаго можна рабіць у лічбавай прасторы. Калі мы кажам пра тую ж медыцыну, 90% медыцыны – гэта кансультацыі, толькі 10% – гэта некае фізічнае ўздзеянне на пацыента. Это значит, 90% можно перенести в онлайн и консультовать онлайн, там, где это махчено. С адукацией еще больше можно перенести в онлайн. И вот это такие основные социальные институты, адукация и ахова здоровья, которые можно частково, принамсі, переносить в онлайн. А кроме того, что такое держава, альбо, принамсі, как мы ее себе уявляем, дзяржава – гэта калі супольнасць людзей збіраецца разам і разам вырашаюць некія свае вялікія праблемы, якія яны не могуць вырашыць на лакальным узроўні. На ўзроўні сям'і, кампаніі, працоўнага калектыва, царквы ці мясцовага самакіравання. І яны вырашаюць гэта наступным чынам.
кожны з грамадзян ці тыя, хто могуць, яны робяць унёсак у працу гэтай дзяржавы шляхам таго, што яны плацяць некія падаткі ці умоўныя падаткі. І яны маюць механізмы, дзе ўсе грамадзяне удзельнічаюць у сістэме прыняцця рашэнняў, якія менавіта праблемы, якія менавіта праекты будуць рэалізаваны ў першую чаргу за той бюджэт, які на сёння даступны. І гэтыя функцыі таксама сёння цалкам магчыма рабіць у лічбавай прасторы. Мы можам збіраць і акумуляваць рэсурсы ў лічбавай прасторы, і мы можам будаваць інструменты кіравання гэтым сім, то бок інструменты дзяржаўнага кіравання. Мы таксама можам рабіць у лічбавай прасторы. У нас ёсць прыклад каардынацыйнай рады, якая яшчэ такая прота парламент, і ёсць мэта калісьці ператварыць у парламент, але гэта 100 чалавек, якія размеркавана ў розных месцах працуюць. І вось яны разам могуць гэта рабіць. Мы можам удасканаліць гэты працэс і мець некі ўласны парламент. І гэта таксама збіраць некія умоўныя падаткі, фарміраваць бюджэт, і потым усе разам вырашаць, якія ж праблемы і што мы хацім прафінансаваць у першую чаргу. Але я выбачаюся, все ж такі тое, пра што вы кажаце, гэта больш гучыць як нейкі агульнанацыянальны дабрачынны фонд, чым як дзяржава, бо ў дзяржавы, акрамя ўсяго іншага, ёсць яшчэ нейкія, ну, вы самі сказалі, механізмы, да, ажыццяўлення нейкіх рэчаў. То бок яна можа будаваць нейкую інфраструктуру, там дарожную, напрыклад. І ў яе ёсць таксама інструменты прымусу. Яна гарантуе сваім грамадзянам нейкі ўзровень бяспекі ў ідэале, яна вырашае нейкія спрэчкі, і для гэтага ў яе ёсць інструментарый. У электронным выглядзе ці не выглядае так трошкі утопіяй, што праз электронныя платформы можна забраць ось такога кшталту моманты ў дзяржавы? Ведаеце, насамрэч, гэта тэма для асобнай размовы, яна вельмі цікавая, але калі вельмі ўсё спрасціць, буйныя электронныя платформы на сёння маюць вельмі вялікі ўплыў, і гэта нельга атрыцаць. Увозьмем хаця б прыклад Твітара і Трампа. Калі Твітар быў вялікай пляцоўкай для Трампа, каб распаўсюджаць свае ідэі, і кіраўніцтва Твітара адабрало ў яго гэту пляцоўку. Той выгляд, у якім мы будуем лічбавую Беларусь, ён будзе ствараць сістэму камунікацыі і ўзаемадзеяння паміж індывідуальнымі асобамі, давайце называць іх лічбавымі грамадзянамі, і сервісамі, якія будуць на платформе, давайце называць іх бізнесамі. Тобто нехто робіць сервісы, якія надаюць паслугі, ёсць лічбавыя грамадзяне, якія ўдзельнічаюць. А яшчэ мы мусім пабудаваць нейкі палітычны слой, які будзе выконваць функцыю арбітража гэтага ўсяго. І ўнутры гэтай сістэмы, ну, то бок мы разумеем, што яно не будзе на пачатку ахопліваць усе сферы жыцця, але прынамсі ўнутры гэтай прасторы, ўнутры гэтай лічбавай эканомікі і ўнутры гэтай лічбавай палітыкі можна будзе рабіць арбітраж. І можна будзе вырашаць споры паміж сервісам і карыстальнікам. Можна будзе вырашаць споры паміж карыстальнікамі і паміж карыстальнікамі і нашай вось гэтай лічбавай дзяржавай. Гэта значыцца, што ў нас ёсць магчымасць стварыць суды, і ў нас будзе магчымасць у лічбавай прасторы неяк гэтыя спорныя моменты вырашаць. Гэта могуць быць штрафы, гэта можа быць там умоўны бан на пэўны час, але калі ўявім сабе, што у нас ёсць прадпрымальнік, які карыстаецца гэтай пляцоўкай, ён зарабляе грошы, ён несумленна выконвае свае абавязкі, пляцоўка можа яго наказаць, альбо выпісаць яму штраф, альбо забараніць яму пэўны час зарабляць на гэтай пляцоўцы, што ёсць мерай уплыву. Гэта можа ўздзейнічаць на індывідуальных карыстальнікаў і на саму дзяржаву, калі яна штосьці робіць не так, але у лічбавых грамадзян ёсць рычагі ўплыву.
простое, што лічбавая дзяржава гэта не тая дзяржава, якая можа дубінкай прымушаць плаціць падаткі, і яна будзе залежыць ад таго, будуць хацець карыстальнікі гэтыя умоўныя ўнёскі ці падаткі плаціць ці не будуць хацець. Гэта значыцца, што на гэтую лічбавую дзяржаву у карыстальнікаў будзе вельмі зразумелы рычаг уплыву. Калі дзяржава не задавальняе інтарэсаў і не выконвае тых функцый, якія грамадства ад іх чакае, грамадства можа ў любы момант перакрыць фінансаванне такой дзяржавы. І ў гэтым ёсць досыць цікавая ідэя і досыць цікавая тэма для размышлення. Дякую. І апошняе, пра што я хацеў бы спытацца, магчыма, вы сам хочаце расказаць нешта пра вось гэтую аплікацыю, пра платформу «Новая Беларусь», пра што я не дадумаўся спытацца. Штосьці важнае, што варта ведаць нашай аўдыторыі. Я хачу сказаць, што нават калі ідэя лічбавай дэмакратыі і лічбавай дзяржавы можа сёння выглядаць крыху утапічна, але мы знаходзімся ва ўнікальнай сітуацыі на сённяшні дзень. У беларускага народу ёсць вялікая патрэба стварыць пляцоўку, прычым не толькі палітычную, але, магчыма, палітычную ў першую чаргу, але яшчэ і эканамічную, сацыякультурную, якая будзе аб'ядноўваць беларусаў, якая будзе даваць ім бяспеку, якая будзе даваць ім магчымасць развіцця. І наша вялікая мара і наша вялікая мэта у тым, каб у нас з'явіўся шанец з дапамогай гэтай пляцоўкі паспрабаваць пачаць адно з адным размаўляць, дамаўляцца і рабіць больш карысных рэчаў разам. Карысных рэчаў у рэчышчы беларускай культуры і адукацыі, у рэчышчы таго, каб разам лепш і больш зарабляць і жыць больш годна, і ў рэчышчы таго, каб мець дэмакратычную пляцоўку, дзе мы ўсе чуем адно аднаго, і дзе мы ўсе пакрысе вучымся дамаўляцца і паважаць іншыя меркаванні, і гэтым чынам мы робім беларускую супольнасць нашмат больш устойлівай і нашмат больш моцнай. Моцнай настолькі, што яна можа адстойваць свае інтарэсы нават супраць дыктатараў і тыранаў, якога памеру яны не былі. Таму мне б хацелася, каб вось у гэты наш тэставы перыяд, ці пілотны перыяд, які мы будзем маць цягам наступных 3-4, мабыць, 6 месяцаў, да нас далучылася як мага больш актыўных і апантанных беларусаў са сваімі ідэямі, са сваімі бізнесамі, са сваімі сервісамі, са сваёй энергіяй, і мы пакуль невялікай колькасцю паспрабавалі зрабіць такі працоўны прататып дзяржавы. Калі ў нас атрымаецца гэта зрабіць невялікай колькасцю беларусаў, то потым мы зможам пашырыць гэта на нашмат больш шырокае грамадскае кола, і гэта дасць нам шанс рана ці позна зацягнуць у сваю арбіту ўсё беларускае грамадства. І калі ўжо я загаварыў пра невялікую колькасць, крышачку пахвалюся і пахвалім самі сябе, я літаральна перад тым, як размаўляць з вамі, паразмаўляў з Пашам і даведаўся, якая ж колькасць карыстальнікаў до нас далучылася. Мы пакуль не падлічылі дакладна, таму што няма лічбы з App Store і Play Market прыходзяць з пазненнем. Мы бачым актыўнасць на платформе, бачым, колькі чалавек зарэгістравалася і колькі заходзіла, і мы можам на сёння дакладна сказаць, што колькасць нашых карыстальнікаў перавысіла 10 тысяч чалавек. І мы лічым гэта сур'ёзным поспехам, бо нашая мэта дасягнуць 25-30 тысяч чалавек да канца тэставага перыяда,
І гэта значыцца, што мы ідём вельмі вельмі добра па плане. Таму калі ласка, далучайцеся, тэстуйце, прыносьце свае ідэі. Як я ўжо казаў раней, мы зрабілі той камандай, якая ёсць, што маглі, каб прынесці вось гэту бета-версію, бета-прототып, а надалей, асабліва што тычыцца палітычнага ўкладу і палітычнага слою, нам патрэбен удзел беларускага грамадства, бо толькі беларускае грамадства можа стварыць гэту палітычную сістэму. Ніякая ініцыятыва па асобку, ніякая каманда, ніякія лідары не створаць гэтага без удзелу беларускага грамадства. Вось, напэўна, гэта асноўнае, што я хачу сказаць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, з намі на сувязі быў Яраслаў Ліхачэўскі, IT-прадпрымальнік і адзін са стваральнікаў платформы «Новая Беларусь». Вы можаце самі спампаваць аплікацыю «Новая Беларусь» для мабільнага тэлефона альбо паставіць на Android, альбо на Apple, у залежнасці ад таго, які ў вас тэлефон. Ну, адзінае, калі вы знаходзіцеся ўнутры Беларусі, сам спадар Ліхачэўскі заклікае да асцярожнасці і да таго, каб вы сачылі за тым, хто мае доступ да вашай інфармацыі, таксама хто ведае пра тое, што вы ставіце на свой тэлефон. Вы таксама можаце падпісацца на наш канал, але таксама дадаю, што мы таксама з'яўляемся экстрэмісцкай арганізацыяй, таму, калі ласка, будзьце асцярожныя, калі вы ў Беларусі, не губляйце свабоды.